Похваленный Иисус Христос. Давайте станем все на коленки и помолимся красиво. Имя Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Только все громко. Нехай będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Гэтымі словамі з антыфоны на ўваход з кнігі прарока Ісаі мы распачынаем наш удзел у гэтай нядзельнай святой Эўхарыстыі. Збіраемся у нашай лідскай фары ў чацвёртую нядзелю Вялікага посту, якую мы таксама называем нядзеляй радасці. Сярод великапостнага чування, трывання ў посце, ў такі, можна сказаць, смутку, пражываем вось вялікую радасць, радасць прабывання разам з Богам. Чакаем на змёртвыхпаўстанне, момант, калі Бог перамагае смерць, каб вось адарыць кожнага з нас жыццём вечным. Кожны з нас праз хрост атрымаў удзел у святле, і вось менавіта падчас нашых трывання ў Вялікім посце, праз нашу малітву, праз нашы пакуты прагнем ачысціцца ад граху, граху, які трымае нас у цемры. Таму праз сённяшнюю ахвяру, праз удзел у сённяшняй ахвяры прагнем прасіць Бога, каб мы атрымалі дар гэтага Божага святла і трывання ў ім заўсёды. Падчас гэтай святой імшы буду маліцца ў інтэнцыі падзякі Пану Богу. Сёння Румянцева Ірына дзякуе Богу за пражытыя 75 гадоў жыцця. Дзякую за ўсе дары і ласкі, якія яна атрымала на працягу гэтых гадоў. І буду маліцца аб далейшым Божым благаслаўленні, аб усіх неабходных ласках, дарах Духа Святога, аб моцнай веры, аб моцным здароўі для яе і таксама для ўсіх яе блізкіх. На пачатку святой імшы перапросім Пана Бога за нашы грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму, што зграшыў вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Zmiлуйся над намі, Пане, змілуйся над намі, Пане. Хрысце, змілуйся над намі, Хрысце. Хрысце, змілуйся над намі, Хрысце. Пане, змілуйся над намі, Пане. Пане, змілуйся над намі, Пане. Молімся. Божа, Ты праз свайго Сына спрадвечнае Слова яднае з сабой род чалавечы. Дай, просім, каб са шчырай адданасцю і жывою верай люд хрысціянскі ішоў насустрач велікодным святам праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі. вечныя. Чытанне першай кнігі Самуэля. У тыя дні Пан сказаў Самуэлю: «Напоўні рог свой алеем і ідзі. Я пасылаю цябе да Есея з Бэтлеема, бо я знайшоў сабе караля між сынамі ягонымі». Калі яны ўвайшлі, ён убачыў Эліева і сказаў: «Сапраўды, перад Панам гэты памазанік ягоны». І сказаў Пан Самуэлю: «Не зважай ні на аблічча яго, ні на ягоны высокі рост, бо я адкінуў яго. Я не гляджу, як глядзяць людзі, бо чалавек бачыць тое, што на відавоку, а Пан заглядае ў сэрца». Нарэшце Есей прывёў да Самуэля сваіх семярых сыноў, і сказаў Самуэль Есею: «Пан нікога з іх не выбраў». І сказаў Самуэль Есею: «Ці гэта ўсе твае сыны?» Той адказаў: «Застаўся яшчэ малодшы, ён пасвіць авечак». І сказаў Самуэль Есею: «Пашлі, каб прывялі яго, бо не сядзем за стол, пакуль не прыйдзе». Тады Есей паслаў на Давіда, і прывялі яго. Ён быў руды, меў прыгожыя вочы і прывабны выгляд. І сказаў Пан: «Устань і намасці яго, бо гэта ён». Тады Самуэль прынёс рог з алеем і намасціў яго між братоў ягоных. І Дух Пана сышоў на Давіда пасля таго дня. Гэта Слова Божае. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Пан пастыр мой, ні ў чым не буду мець нястачы. Ён дазваляе спачываць мне на зялёных пашах, да водаў спакойных вядзе мяне. Ён душу маю пажыўляе. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Накіроўвае мяне на сцежкі справядлівасці дзеля імя свайго. Калі нават пайду далінай смяротнага ценю, не буду баяцца зла, бо ты са мною. Твой жезл і твой посах мяне суцяшаюць. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Ты стол для мяне накрываеш на вачах маіх ворагаў, намашчваеш галаву маю алеем, келіх мой перапоўнены. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Сапраўды дабрыня і міласэрнасць твая будуць са мною ва ўсе дні жыцця майго, і пасялюся я ў доме Пана на доўгія дні. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Эфесцаў. Браты, калісьці вы былі цемрай, а цяпер вы святло ў Пану. Паступайце, як дзеці святла, бо плод святла ёсць ва ўсялякай дабрыні Справядлівасці і ў праўдзе. Імкніцеся да таго, што даспадобы Богу. Не бярыце ўдзелу ў бясплённых справах цемры, а лепш выкрывайце іх, бо пра тое, што яны робяць патаемна, нават сорамна казаць, а ўсё, што выкрываецца праз святло, становіцца яўным. Бо ўсё, што становіцца яўным, ёсць святло. Таму сказана: «Прачніся, які спіш, і ўваскрэсні з мёртвых, і Хрыстус асветліць цябе». Гэта Слова Божае. Хвала Табе, Слова Божае, хвала Табе, Слова Божае. Я святло свету, кажа Пан, хто пойдзе за мною, будзе мець святло жыцця. Хвала Табе, Слова Божае. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час, праходзячы, Езус убачыў чалавека, сляпога ад нараджэння. Ён плюнуў на зямлю, зрабіў са сліны гразь і памазаў граззю вочы сляпому і сказаў яму: «Ідзі, абмыйся ў купальні Сілаам», што перакладаецца «пасланы». Той пайшоў, абмыўся і прыйшоў відушчы. А суседзі і тыя, хто бачыў яго раней жабраком, казалі: «Ці не той гэта, які сядзеў і жабраваў?» Адны казалі: «Гэта ён», а іншыя: «Падобны да яго», а ён сам казаў: «Гэта я». І павялі яго, таго, што нядаўна быў сляпы, да фарысеяў. А ў той дзень, калі Езус зрабіў гразь і адкрыў яму вочы, быў шабат. І фарысеі зноў пыталіся ў яго, як ён стаў бачыць. Ён жа сказаў ім: «Гразь паклаў мне на вочы, я абмыўся і бачу». Тады некаторыя з фарысеяў казалі: «Не ад Бога гэты чалавек, бо не захоўвае шабату». Іншыя казалі: «Як можа грэшны чалавек чыніць такія цуды?» І падзяліліся яны. Зноў жа кажуць сляпому: «А ты што скажаш пра яго, бо ён адкрыў табе вочы?» Той адказаў: «Гэта прарок». Сказалі яму ў адказ: «У грахах ты ўвесь нарадзіўся, і ты яшчэ нас вучыш?» І выгналі яго прэч. Езус пачуў, што выгналі яго прэч, знайшоў яго і сказаў: «Ці верыш ты ў Сына Чалавечага?» Той адказаў: «А хто ён, Пане, каб я паверыў у яго?» Езус сказаў яму: «Ты ўжо бачыў яго, гэта той, хто гаворыць з табою». Ён жа сказаў: «Веру, Пане», і пакланіўся яму. Гэта слова Пана. Похваленный Иисус Христос. Ничего себе, все-таки весна на вас хорошо влияет. Вы погромче начали отвечать. Какой намек? Рюкзак? Нет, нет, нет. С рюкзаком вы сами знаете, почему мы ходим все время с рюкзаком. Да? Мы в пустыне, совершенно верно. Хорошо. Мы с рюкзаком сегодня тоже будем там что-то делать, там что-то есть. Смотрите, разбираемся сначала с Евангелием. То, что вы очень внимательно слушали, очень, конечно, очень... Все прям помните, про что там было сегодня в Евангелии, да? Вы помните? Ну и про что там было? То, что Бог помог слепому человеку с рождения. Ага, отлично. А кто там еще был? Там был действующие лица. Кто там был? Слепой. Один. Кто еще? Иисус. Ага, кто еще? Соседи. Скажем так, люди, которые видели это все хорошо. Кто еще? Пророк. Пророк. Не совсем. Если Иисуса называть пророком, да. А кто еще? Еще одни были люди такие. Фарисеи. Фарисеи. Вот мы всех назвали. Смотрите, мы видим Иисуса, да, который помог вот этому слепому. Мы видим фарисеев, и мы видим вот этих людей, Соседей, как вы сказали. Пусть будут соседи, да? Смотрите, у каждого из них свое видение вот этого чуда, да, которое сделал Иисус Христос. Но сейчас мы будем с вами кое-что делать. Смотрите, есть у нас рюкзак, он все становится легче и легче. Как думаете, почему рюкзак в этом нашем походе становится легче и легче? Водичку уменьшается. Тут, кстати, водички уже сегодня нету. Потому что поход заканчивается. Да, то есть, смотрите, этот рюкзак наш, да, мы, когда его первую неделю я брал, там было очень много всего, особенно воды. Да, он был тяжелый. Это был символ таких наших грехов, с которыми мы выходили, да, входили в этот пост. Сейчас он становится все меньшим и меньшим, да? Почему? Грехи уже ушли в пустыню. Ну, что-то типа того, да, то есть, потому что мы сражаемся с грехами, и они потихоньку уходят от нас. Хорошо. Смотрите, мне надо... Ну, давайте не будем вызывать, давайте будем так делать. Мне нужно, чтобы вы угадали, что это там лежит, да, в рюкзаке. Там несколько предметов. Вам не микрофон точно. Смотрите, вы будете смотреть, да, только руку засовывать и будете угадывать, что там лежит, да? Давайте по очереди. Давайте возьму отсюда, окей? Хорошо? Кто? Ну, давай. Только не вытягивай. Взяла что-нибудь одно, да? Что это такое может быть? Скотч. Ну, вытягивай, легко отгадала. Скотч, да? Смотрите, у нас есть скотч. Я не буду объяснять, почему тут скотч, да, потому что он должен быть. Смотрите, ну мы быстро угадали, да? Хорошо, со скотчем разобрались. Что еще? Давайте мы возьмем... Ну, давайте, тут. Сейчас посмотрим, что там. Ты потрогай и попробуй угадать, что это такое. Возможно, там крокодил будет. Ну, такой маленький. Что это может быть? Искусственный цветок. Ну, доставай. Ну да, правильно. Искусственный цветок, хорошо. Едем дальше. Я пойду на ту сторону. Давай. Возьми, выбери себе предмет. Сникерс. Сникерс? Ну, достань, достань. Ну, сникерс забирай себе, повезло. Больше сникерсов там нету, к сожалению. Кому-то одному повезло. Ну так, давайте еще кто-нибудь. Давай. Может быть. Что-то может быть. Как думаешь, что ты взяла? Свисток. Свисток? Ну, доставай свой свисток. Свисток. Это свисток. Это замок, да? Хорошо. И еще один, еще. Давайте я возьму с той стороны. Тут есть еще кое-что. Ну, бери, если найдешь. Не смотри, не смотри, угадывай. Мячики колючие. Ну, доставай. Колючие мячики. Что за колючие мячики? Это которые игрушки, да? Хорошо, все, больше нету там, к сожалению, ничего, да? Смотрите, зачем это мы все делали, как думаете? Чтобы угадать. Очень легко, да? Смотрите, слепой у нас был... Когда он ослеп? С рождения. Он был слепой с рождения. Как думаете, он знал вот эти все предметы? Он не видел никогда их, да? Смотрите, мы сегодня, я вот это подготовил специально для того, чтобы вы начали угадывать. Смотрите, мы когда, мы видим, да, понятное дело, кто-то в очках, наверное, кто-то без очков, но все равно мы эти предметы видели. А этот человек, заметьте, с начала жизни он вообще не понимал, что это такое, да? То есть он не видел никогда ни цветков, он не видел ни скотча, ну в то время, наверное, еще его не было, но все равно не видел ни замков, ничего не видел, да? Ни двери, ничего, смотрите. Но самое главное, что он увидел любовь Иисуса Христа, да, который проходил, и он поверил. Смотрите, что еще один момент. Мне нужно еще человека два. Давайте так. Ну, давайте вы выходите вдвоем. Да. Смотрите, у нас будет социальный эксперимент. У нас есть два человека, да? Кто из вас будет слепым человеком? Ну, все хорошо, ты будешь слепым человеком, да, ты ничего у нас не видишь. У нас есть второй человек, обычный, да. И мы будем сегодня рассмотрим вот эту ситуацию, как люди относились к этому слепому человеку, да. Смотрите, я сейчас буду говорить не слепому человеку, что кое-что он делал, да, а вы будете мне описывать, каким образом это относится. Секунду. Поменяйтесь? Ну давайте, да, поменяемся. Подойдите сюда, сейчас пока объясним. Ну, мы смотрим. Можешь подать руку? Ну, привет, да. Как она здоровается? Она прям хочет ее, наверное, обнять, да? Не сильно, да? То есть такое придушить хочет, да? То есть они не любят друг друга, да? Другими словами. Хорошо, это одна ситуация, да? Смотрите, эта ситуация, если мы рассматриваем отношения вот этих людей всех, которые были сегодня в Евангелии, по отношению к этому слепому. Как думаете, кто из этих действующих лиц, фарисеи, Иисус и люди, так поздоровался бы с этим слепым? Иисус так, что ему все равно на слепого. Кто? Фарисеи и люди. Фарисеи и люди. Надо одного выбрать кого-то. Фарисеи либо люди? Люди. Люди. Заметьте, что мы тоже, когда идем и видим какого-то человека, которому плохо, мы зачастую так голову так хоп, туда отвернули, да, и все, и пошли дальше. Хорошо, следующая ситуация. Смотрим, что... Видите, как она поздоровалась, да? Что она сделала? Отвернулась. Отвернулась. Ну и кто так бы поздоровался с нашим слепым? Фарисей. Фарисей, совершенно верно. Ну и последнее. Ну и как думаете, кто так бы здоровался бы? Иисус. Иисус. Все, отлично. Хорошо, спасибо. Смотрите, сегодняшняя ситуация нам описывает вот эту любовь Иисуса к нам, да? Заметьте, что фарисеи, что они так надмерно, да, чуть-чуть свысока, смотря на этого человека, проходили мимо, да, еще осуждали его. Люди что делали? Люди просто здоровались и такие, ну, нам нет дела до тебя, да, хорошо. Но один Иисус только, когда проходил, заметьте, что там было очень шумно, да, он заметил его среди этого шума, толпы, и он подошел, там нам не говорится, что он его обнял, но тем самым, что он его оздоровил, да, скажем так, он обнял его своей любовью, да, вот в таком образе. Поэтому, а что мы с вами должны делать, да, чтобы быть подобными до Иисуса Христа? Если мы будем брать пример вот этого сегодняшнего слепого. Молиться, ну это заезженно, конечно, давайте что-то еще. Не проходить мимо тем, кому плохо. Да, то есть смотреть на людей, которые являются в нужде какой-то, да? Это обязательно должны быть какие-то люди, которые без определенного места жительства или кто-то еще? Кто еще? Все. Все, кто еще? И здоровы. Да, допустим, если кто-то из ваших друзей или одноклассников, например, заболел, сходить проведать. А кто еще? Помогать тем, кому нужна помощь. Ну да, вы обобщенно так говорите, да? Но если мы будем брать определенные ситуации, рассматривать, то это их уйма, да? То есть поделиться конфетой с тем, кому грустно, например. Вам сразу становится весело, когда вам конфету кто-то дает. Как там с настроением, которому сникерс попался? Хорошо, да? Ну вот, видите, я же говорю. Смотрите, что еще? Можно просто так подарить конфету. Можно просто так подарить конфету. Даже что можно сказать, чтобы у вас появилось настроение? Можно сказать комплимент. Самое элементарное, доброе слово какое-то можно сказать. Хорошее слово. Ну вот, то, что о чем я и говорил. Самое маленькое, что мы можем сделать, это сказать даже хорошее слово. И это уже, скажем так, наше настроение поднимет. Да, если мы встали грустные, не хотим идти в школу, да, а тут нам сказали, что «Ой, какие вы красивые, все сонные», да, и сразу становится улыбка, появляется, да. Вот, поэтому вот этими маленькими поступками такими, да, мы становимся похожими на Иисуса Христа. Аминь. Цяпер вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога. Стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і зышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост на адпушчэнне грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых, жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Да Бога, які выводзіць нас з цемры граху і адорвае сваім святлом, узнясём з верай супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб ён указваў людзям шлях да Бога, Стварыцеля і Пана ўсяго стварэння. Цябе просім. Молімся да спаведнікоў, каб яны з любоўю настаўлялі грэшнікаў і вялі іх да крыніцы ласкі і жыцця. Цябе просім. Молімся за тых, хто кіруе дзяржавамі, каб яны дапамагалі ўсім занядбаным і пакрыўджаным. Цябе просім. Молімся за людзей, якія знаходзяцца ў палоне дрэнных звычак, каб з дапамогай Божай ласкі яны атрымалі моц, патрэбную для адновы свайго жыцця. Цябе просім. Молімся аб ласцы добрай споведзі для тых, хто ўдзельнічае ў велікапосных рэкалекцыях. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай эўхарыстычнай ахвяры, каб аднаўленне абяцанняў хросту ў Вялікую суботу зрабіла наша хрысціянскае жыццё больш сталым і адказным. Цябе просім. Молімся аб здароўі, Божым благаслаўленні, аб усіх неабходных ласках, дарах Духа Святога, аб моцнай веры для Румянцевай Ірыны ў дзень яе нараджэння. Дзякую Пану Богу за пражыты 75 гадоў жыцця і таксама для ўсіх яе родных і блізкіх. Цябе просім. Усемагутны Божа, Ты сам вылечваеш нашы слабасці і паказваеш шлях да сапраўднага шчасця. Учыні, просім, каб мы заўсёды былі верныя Табе праз Хрыста Пана нашага. Браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам усіх. Міласэрны Божа, мы з радасцю прыносім Табе дары на ахвяру, якая нас аздараўляе. Пакой складаць яе за збаўленне ўсяго свету, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён святло, якое прыйшло на свет, каб кожны, хто верыць у Яго, не хадзіў у цемры, але меў святло жыцця. Праз сакрамент святога хросту Ён вызваляе нас з цемры граху, каб мы былі дзецьмі святла. Таму неба і зямля спяваюць Табе новую песню хвалы, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: Бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові Разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апосталам Тваім: супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Thank you. Асвятли наши души зиянием Твоей ласки. Каб думкі нашы былі згодны з Тваёй воляй, і каб мы шчырым сэрцам Цябе любілі, праз Хрыста Пана нашага. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў, прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу ўсынавіць і выхоўваць. Прашу, дай яму бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амэн. Парафіяльныя аб'явы. Святы Ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы: ў панядзелак Маці Божай Чэнстахоўскай, у аўторак Каралевы веравызнаўцаў, у сераду Маці Хрыстовай, у чацвер Звеставанне Пана, у пятніцу Маці Божай Тройчы Цудоўнай, у суботу Каралевы пабожных школ, а ў нядзелю 18 гадзіне Каралевы супакою. На гэтым тыдні ў літургіі касцёла будзем адзначаць 19 сакавіка ў чацвер урачыстасць святога Юзафа Абранніка, Найсвяцейшай Панны Марыі, галоўнага апекуна касцёла. Гэта абавязковая ўрачыстасць. З гэтай рацыі святыя імшы ў нашай парафіі будуць у 9, у 11, 13 і ў 18:30. Святой імшы ў 16:00 не будзе. Бог прызваў святога Юзафа, каб непасрэдна служыў асобе і пасланню Езуса, выконваючы абавязкі бацькі. Святы Юзаф, апякун святой сям'і, з'яўляецца ўзорам бацькоўскай руплівасці, пабожнасці і працавітасці. Ён узор сапраўднага мужчыны, таму ў гэты дзень касцёл заахвочвае да малітвы ў інтэнцыі мужчын. У гэты ж дзень таксама свае імяніны адзначае ксёндз арцыбіскуп Юзаф Станеўскі, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Заахвочваем да малітвы ў інтэнцыі дастойнага імянінніка. 20 сакавіка ў пятніцу у нашай парафіі распачнуцца велікапосныя рэкалекцыі, які правядзе для нас і з намі шаноўны ксёндз Александр Шамрыцкі, марыянін, які працуе ў парафіі Жодзіна, а таксама у душпастырскім цэнтры «Добры самаранін» у Мінску. Гэтыя рэкалекцыі будуць для нас падрыхтоўкай да плённага перажывання Вялікага тыдня і велікодных свят. Праграма велікапосных рэкалекцый наступная. Пятніца, 20 сакавіка ў 8 і ў 9:30 святая імша з навукай агульнай. Пасля святой імшы крыжовы шлях, у 16:00 святая імша з навукай для дзяцей, у 18 крыжовы шлях, у 18:30 святая імша з навукай агульнай. Пасля імшы навука становая для мужчын. Субота, 21 сакавіка, 8 і 9:30 святая імша з навукай агульнай, у 16:00 святая імша з навукай для дзяцей, у 18:00 крыжовы шлях з удзелам моладзі, а ў 18:30 святая імша з навукай агульнай, пасля імшы навука становая для жанчын. Таксама субота, 21 сакавіка, гэта дзень споведзі у нашай парафіі. Заахвочваю так у гэтыя дні, асабліва ў суботу, так запланаваць свой час, каб мець магчымасць прыступіць да сакраменту споведзі. Больш святароў спецыяльна прыедзе будзе ў нашай парафіі. Заахвочваю гэта ўчыніць, каб пазней святарам было лягчэй. Нядзеля 22 сакавіка, пятая нядзеля Вялікага посту, апошні дзень рэкалекцый, парадак набажэнстваў нядзельны. Толькі пасля вячэрняй імшы у 18:30 будзе прадугледжана навука становая для моладзі. За ўдзел у рэкалекцыях і велікапостных набажэнствах можна будзе атрымаць ласку поўнага адпусту. Дзякуем усім, хто бярэ чынны ўдзел у жыцці парафіі, дзякуем усім за добрую волю дапамагаць нашай парафіяльнай супольнасці працай, ахвярамі і малітвай. Няхай вас добры Бог узнагародзіць. Даручаем усіх вас Езусу міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. На гэты тыдзень працы і абавязкаў прымем Божае благаслаўленне. І яшчэ хацелася павіншаваць сённяшнюю імянінніцу. Румянцеву Ірину у 75-й дзень нараджэння. Вось і хацелася б, першае, што хацелася б пажадаць Божай дапамогі, апекі Маці Найсвяцейшай нашай Лідскай Маці, вось, каб мінімум до 100 гадоў крэпка стаяла на двух нагах, вось, ці лёд, ці не лёд. Здароўя моцнага, каб до 100 гадоў таксама. Ну, усіх неабходных ласкаў ад Бога, дароў Духа Святога, моцнай веры для яе. І цяпер з верай прымем Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.